Сустракайце дзень блазана. У гэты дзень блазаны збіраюцца разам, каб расказаць адзін аднаму вельмі смешныя жарты. Эй, жадай жарт! Дзень блазана. 1 красавіка любого года. Да-да, усе блазаняткі збіраюцца разам, каб пацешыць дзяцітак. І вялікіх дзяцітак. Дзень блазана. Першае слово съел каро. Дзень блазана. Гэтаму дню рады усе дзеці, таму што да іх прыходзіць блазан, каб пажартаваць, каб пацешыць. Глядзі, гэта ж містер Блазан! Містер Блазан! Дзень блазана. На свеце ёсць нямала блазанаў. Ёсць блазан з жартамі. Ёсць блазаніха без членіха. Ёсць блазан уебан. Дзень блазана. У іншых месцах дзень блазана святкуецца ў іншыя дні. Напрыклад, дзень блазана адзначаецца ў дзень блазана. Дзень блазана. Усе блазаны прыязджаюць на сваіх машынках, каб... Да хазанакой! Сядайце ў блазанскую машынку і атрымлівайце асалоду ад іх выхадкамі ўсю дарогу. Мы уже приехали! Да гэта ж не блазан! Дзень блазана. У гэты дзень падыдзіце да блазана і павіншуйце яго з днём блазана. Прывітанне, я Блазан! Прывітанне, містер Блазан! Віншую тебе з днем Блазана! У гэты дзень, толькі гэты дзень святкуецца ў блазалянай, але ж у іншых краінах святкуецца дзень блазана. У дзень блазана шмат паветраных шарыкаў надзімуюць праз жопу і зацягваюць. Дзень блазана. Блазанаў можна знайсці і ў інтэрнэце. Напрыклад, у кнізе блазана. І у твіт. Дзень блазана. Я блазан. Я на пляже. Пляжан. Ты хто? Дзень блазана. Гэты дзень святкуюць толькі блаз-хто-ны. Дзень блазана. Так што не варта марудзіць. Адвяцкуйце гэты дзень з вашым каханым блазанам. Бо сёння 1 красавіка, а заўтра будзе другое. Какая-то вся херня! День Блазана! Что? Дзень блазана.